вечер, девчонки и хлопчики. Привітання, сябри! Ой-ой-ой, Яна, а навошта ти сюди всю свою вопратку притягнула? У тебе що, генеральная уборка? А это далеко не вся моя вопратка-топочка. Да и у шафе у меня полный порядок. Тады навошта тут твои шапочки, шалики, рукавички, а? Мне стол потребный. О, я, може, у машинке гулять збираюся. А тебе бы все гулять. А мне не до гульняв. У меня серьезная проблема. О, что это за проблема у тебя такая? Ой, я не хочу, каб надыходила зима. Ха, як это не хочешь? А вось так, не хочу и все. Мне больше подобается, коли соненько светить и греє, птушки спявають, листочки на древах зелененькие. Ну, думаю, это усім подобається. Правильно. Вось я и вырашила усе свое зимовое оденье сховать. А навошта? Ха, я не разумею. Каб сказать Елине, что зимой мне нема чего опрануть. І що вона зробить? Як что? Еліна возьме на своей планете машину часу и зробить так, каб на вулице наступила весна. Ці одразу теплое лето. Хіба я древно придумала? Значить, це ти хочеш, каб осінь і зима пройшли вока і мгненно. Менавіта так. Каб мы их навод не зауважили. Отримається. Я завтра зраниці подимуся. А на календарі 1 соковика. Ну, коли тобі подобається, нехай буде соковик. А може одразу у Еліни красавик попросить? У соковику я ще буває доволі холодно і сніг ляжить. Ні, соковик я пропустить не згодна. 8 соковика міжнародний жіночий день. Ви, хлопчики, повинні будете дівчинок віншувати і подарунки усім робити. Хитренькая якая. Своє свято ти, значиться, пропускать не хочеш. Ні, не хочу. А чому, по твоїм жаданні, усі повинні застатися без Нового году? Гэта ж любимое свято усіх діток і многих дорослих, між іншим. Про гэта я не подумала. О, тоді зробимо інакше. І як цікаво. А мы попросим у Еліни, каб один день зими я нам усе ж таки покинула. Новогодні. А потім нехай буде весна. А значить, це я завтра зраниці подимуся, а на календарі 31 снежня, так? Ну так. Ага, не-не-не-не-не. Так справа не пойде. А як же у пригожені елки, гірлянди, подарунки, а? Я і сам збираюся їх отримлювати. І хочу своїми лапками змайструвати сувеніри для сябров. А за один день я нічого не поспею. Ой, Топа, як з тобою складано. Ой. Ну, добре, давай попросим у Еліни, каб яна дала нам цілий зимовий тиждень на підрихтовку. Тиждень я протримаюся як-небудь. Тоді і тепле одіння тобі спотребиться. Ні, не спотребиться. Я у гэты тыдзень на вулице выходить не буду. Так что курточки, шапочки, шалики, пальчатки можно сховать куда-нибудь далеко-далеко. Касмічнае прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добры зорны вечар, Яна і Топа. Салют, Элина. Привітання, Леночка. Ой, Яначка, колькі ў цябе прыгожых рэчаў. І колеры розныя, і фасоны. Будзеш зімой самай моднай ліскай. Не будзе. Гэта яшчэ чаму? А справа ў тым, что я вырашила попросить от тебя привезти со своей планеты машину часу и перенести нас усіх одразу в перший месяц весны. Ах, вось яно што. Ой, я с тяжкостью Яну уговорил дать нам тыдзень перед Новым годом, каб мы поспели подрыхтоваться до свята и отзначить его. Іліночка, а ты запишешь? Ти так запомнишь. Я полтору, каб ты нічога не пераблытала. Значыцца, заўтра з раніцы у нас павінна наступіць... Яначка, не трэба мне нічога паўтараць, бо я зрабіць гэтага не змагу. А калі бы магла, не зрабіла б. Фух, якая палёгка.
І чому б ти не стала гэтага рабіць? Ну, па-першае, змяніць ход часу цэлай планеты – гэта сур'ёзная адказнасць. Што будзе, напрыклад, з птушкамі, якія толькі адляцелі ў вырай? Ага. Ці з маімі сваякамі-мішкамі, якія толькі залягуць у спячку, а ім ужо трэба падымацца. А яшчэ уяві, Яна, як пакрыўдзяцца тыя, хто нарадзіўся зімой, застануцца без свята. Ой, а я пра гэта нават і не падумаў. А санкі, лыжы, канькі, яны ж увесь год чакаюць сваіх гаспадароў. Не дачакаюцца. Ой, а я яшчэ не падумала пра дрэвы і расліны. Яны ж павінны адпачыць за зіму пад снегам, набрацца моцы. А калі зімы не будзе, яны гэтага зрабіць не змогуць. Не. А яшчэ на зямлі зімой вельмі прыгожа. Я нават дачакацца не магу, калі ўбачу сапраўдныя гурбы снегу. Я цёпленька апрануся і адпраўлюся рабіць прыгожыя зімовыя фотаздымкі. Каб паказаць іх сябрам на сваёй планеце. Менавіта. У нас жа ўвогуле няма зімы. Яначка, наладзім разам зімовую фотасесію. Ой. Я цябе запрашаю. І топу з сабой возьмем, і рысю з буслікам, а? Я вось тут вас паслухала і зразумела сваю памылку. Усё, я хачу, каб наступіла зіма. І як мага хутчэй. Але няхай час ідзе так, як павінен. Спачатку скончыцца восень, потым надыдзе зіма, а пасля яе будзе твая любімая, цёплая і зялёная вясна. Дзяўчынкі, а мы вось пра што яшчэ не падумалі. Пра што? Ого. Калі б мы прапусцілі некалькі месяцаў, колькі б цікавых мульцікаў мы б у калыханцы не паглядзелі. О, гэта яшчэ адна сур'ёзная прычына пакінуць усё як ёсць, бо зямныя мульцікі прапускаць нельга. Яны ж такія цікавыя. Я згодная. Ну тады давайте зараз і паглядзім. Давайте. Мульцікі скончыліся. І зараз час рыхтавацца да адпачынку. Каб заўтра ў добрым настроі сустрэць наступны цудоўны восеньскі дзянёк. Ну тады пойдзем чысціць зубкі і хуценька спаць. Дабраныш, дзяўчынкі і хлопчыкі. І зорных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.